Прывітанне, шановныя беларусы, з вами Валер Кавалеўскі са справаздачай з Вашынгтону. Гэтым тыднем я працаваў тут у складзе сумеснай дэлегацыі з аналітычнай групай iSense, якая базуецца ў Варшаве. У склад дэлегацыі таксама ўвайшоў Антон Матолька, які з'яўляецца заснавальнікам знакамітага тэлеграм-канала «Беларускі гаюн». Менавіта гэты канал вельмі дапамог украінцам з інфармацыяй пра тое, якая ваенная актыўнасць расійскіх войскаў адбывалася на беларускай тэрыторыі. Гэта ўключала ў сябе ў тым ліку запускі ракет, вылеты бамбардзіроўшчыкаў з тэрыторыі Беларусі, уся тая актыўнасць, якая нанесла значную шкоду Украіне, але гэта дапамагло, менавіта гэта інфармацыя дапамагла украінцам забяспечваць большую бяспеку, захоўваць жыцці украінцаў. Што мы рабілі тут і чаму менавіта зараз адбылася гэтая паездка? Некалькі тыдняў таму у Вашынгтоне знаходзілася Светлана Ціхановская, і яна правіла цэлы шэраг вельмі важных палітычных сустрэч на самым высокім узроўні. Менавіта гэтая паездка стала магчымасцю развіць гэтую працу, зрабіць так, каб тыя дамоўленасці, якія дасягнула Светлана Ціхановская, тыя дзверы, якія яна адчыніла падчас свайго візіту некалькі тыдняў таму, каб мы маглі імі скарыстацца, каб мы маглі абмеркаваць тыя пытанні, тыя практычныя задачы, якія стаяць перад офісам Светланы Ціхановскай, іншымі дэмакратычнымі сіламі, грамадзянскай супольнасцю, і каб дасягнуць гэтых вынікаў. Якія тэмы мы абмяркоўвалі? Перш за ўсё, мы абмяркоўвалі пытанне адказнасці Лукашэнкі за тое, што ён уцягнуў Беларусь у агрэсіўную вайну супраць украінскага народа. Акрамя ўсяго гэта, мы павінны памятаць таксама і пра злачынствы супраць чалавечнасці, які Лукашэнка здзяйсняе супраць беларусаў ужо на працягу амаль 2 гадоў. Адказнасць Лукашэнкі відавочна, і мы будзем працаваць над тым, каб былі створаны адпаведныя механізмы, якія дазволяць судзіць яго справядлівым судом. Мы таксама абмяркоўвалі пытанне санкцый, працягу ціску супраць Лукашэнкі, супраць яго памагатых, супраць рэжыма. Гэты ціск будзе працягвацца, і разам з тым мы цяпер настойваем на тым, звяртаем увагу амерыканскага ўрада на тое, што гэтыя санкцыі не павінны шкодзіць сумленнаму беларускаму бізнесу, які працуе і ў Беларусі, і які працуе на міжнароднай арэне. Мы будзем таксама працягваць гэтую лінію для таго, каб сумленны беларускі бізнес ні ў якім разе не цярпеў ад такіх сітуацыі. Сярод тых практычных пытанняў, якія мы абмяркоўвалі з нашымі суразмоўцамі ў Вашынгтоне, была паднятая таксама тэма візаў, выдачы візаў для беларусаў. Беларусы вельмі шмат падарожнічаюць і ў еўрапейскім звязі, і ў Злучаных Штатах. І насамрэч колькасць візаў на душу насельніцтва ў Беларусі перавышае гэту колькасць, як і атрымліваюць украінцы ці нават расіяне. А калі ж казаць пра працягласць дзеяння віз для беларусаў, то яны зараз найкарацейшыя. Гэта ўсё сталася вынікам тых вельмі кепскіх адносінаў, якія меў Лукашэнка з амерыканскай адміністрацыяй на працягу больш за 27 гадоў. І зараз у нашых магчымасцях і ў нашых інтарэсах выправіць гэтую сітуацыю, і гэта тое, над чым мы будзем працаваць надалі. Адной з важных тэмаў для абмеркавання ў Вашынгтоне было адкрыццё офіса Светланы Ціхановскай у Кіеве. Трэба адзначыць, што гэтая навіна станоўча ўспрымаецца і экспертамі, і дыпламатамі, і журналістамі, і палітыкамі, і не толькі ў Злучаных Штатах, дарэчы, але таксама і ў еўрапейскім звязі. Усе адзначаюць, што гэты офіс можа стаць месцам, дзе Беларусь і Украіна змогуць абмяркоўваць і сённяшнюю праблематыку, і бягучую сітуацыю, але таксама думаць пра тое, як будуць выглядаць адносіны Беларусі і Украіны ў будучым, калі скончыцца вайна і калі дэмакратычныя змены прыйдуць у нашу Украіну. Дзякую вам за ўвагу, спадзяюся, гэта інфармацыя была для вас карыснай. З вамі быў Валер Кавалеўскі. Заставайцеся з намі. Мы будзем інфармаваць вас пра нашу працу і надалей. Жыве Беларусь!